Пытанне пасяўной кампаніі, знаёмства з работай завода керамзітавага гравію, асабісты прыём грамадзян. Рабочая паездка старшыні віцебскага аблвыканкама Мікалая Шарснёва ў Чашніцкі раён была насычанай. Разам з ім працавала і наша здымачная група. Сергей Мисурагін з падрабязнасцямі. Гэта можна назваць выключэннем з правілаў ці проста унікальным выпадкам. Справа ў тым, што на асабісты прыём да старшыні аблвыканкама Мікалая Шарснёва ніхто з грамадзян не запісаўся. І на гэта, напэўна, ёсць свае аб'ектыўныя прычыны. Я думаю, что это хорошо по той причине, что предприятие работает очень достаточно прибыльно, вопросы все снимаются, неплохая заработная плата. Наверное, еще один момент можно подчеркнуть. Как раз-то вопросы задают больше в больших городах. А вот предприятия, находящиеся на периферии, там все решается на местном уровне. Завод керамзітавага гравію ў Новалукомлі з'яўляецца адным з буйнейшых вытворцаў на постсавецкай прасторы. Прадукцыя прадпрыемства адпавядае ўсім еўрастандартам, а па асобных пазіцыях пераўзыходзіць іх. На заводзе рэалізуюць шматлікія інвестпраекты, што дазваляе знізіць сабекошт прадукцыі і забяспечыць бяспечныя умовы працы яго работнікаў. Мы реализовали инвестиционный проект экологической направленности. Это строительство электромагнитных фильтров, которые улавливают пыль в отходящих дымовых газах. Если у нас были предельно допустимые нормы концентрации пыли в кубометре воздуха 1200 мг, то при строительстве электромагнитных фильтров мы смогли снизить выбросы с 1200 до 50 мг. Прадпрыемства экспартаарыентаванае. Амаль 30% выпушчанай прадукцыі адпраўляецца за мяжу. Патэнцыяльныя кліенты задаволеныя брэндавымі вырабамі завода, а новых заказчыкаў дапамагаюць знайсці спецыялізаваныя выставы ў Беларусі і за мяжой. Последняя наша белорусская выставка, которая прошла неделю назад, это была Будэкспо 2018. В рамках этой выставки также мы приняли участие в инновационном форуме, в первой белорусской строительной выставке в Республике Беларусь. Старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў азнаёміўся з усім тэхналагічным ланцужком вытворчасці, зазірнуў у цэх гатовай прадукцыі і ў складскія памяшканні. Уражанні самыя станоўчыя. На прадпрыемстве імкнуцца прывіць інтэнсіўны шлях развіцця і дакладна ведаюць, што трэба рабіць у сучасных эканамічных умовах. Те новаторские идеи, о которых нам рассказал директор, они по сути не увеличивают объем, они снижают себестоимость. Это как раз-то и основное. Сегодня снизить себестоимость продукции, сделать продукцию более рентабельной, иметь больше прибыли. А зранку губернатар вобласці наведаў шэраг сельгаспрадпрыемстваў Чашніцкага раёна. Праз некалькі тыдняў пачнецца пасяўная, і нельга ўпусціць аптымальныя тэрміны. Іншая справа, што далёка не ўсе аграрыі гатовы выехаць у поле. Грашовыя запазычанасці не ўсім дазваляюць набыць угнаенне і паліва. Па гэтым пытанні учора ў Оршы адбылася нарада з удзелам міністра сельскай гаспадаркі Беларусі. Мы внесли предложение, правительство нас услышало, поддержало. И можно сказать уже твердо, что хозяйство получит и удобрения, получит и топливо на определенных льготных условиях. Но, естественно, с расчетом, но расчет до сентября месяца. То есть мы получим зерно, это зерно мы продадим на нашей птицефабрике, свинокомплексе и рассчитаемся с государством. Это правильно, это государственный подход. Невырашальных сітуацый не бывае. Пры разумным падыходзе і дзяржпадтрымцы можна знайсці кампраміс, які задаволіць усе бакі. Сергей Мисурагін, Леонид Табола. Навіны. Чашніцкі раён.